21 у Беларусі на Белсаце «Аб'ектыў» наше выніковае выданне навінаў. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечер. Бракуе медыкаў і сродкаў індывідуальнай аховы. Як Солигорск дае рады с коронавирусом? Все по минимуму. Респираторов хватает только на врачей, на медсестер. Можно сказать, что их и нету. Збор подпісаў распачаты, выбарчыя камісіі сфармаваныя. Чым адзначыўся другі этап выбарчай кампаніі? Каля 40% назіральнікаў назіралі за гэтым этапам праз онлайн. З іх каля 20% адзначылі, што была вельмі кепская якасць гэтых онлайн-трансляцый. Без правоў на паўгода. Што прынясе аўтамабілістам новая рэдакцыя кодексу аб адміністратыўных правапарушэннях? Люди не боятся ничего. На полгода, насколько все равно. Поэтому это не спасет. На пачатак трагічная навіна. Сёння раніцай не стала беларускай рэжысёркі Любові Зямцовай. 28-гадовая жанчына памерла ў рэанімацыі пасля тыдня змагання за жыццё. Напярэдадні Любоў Зямцова трапіла ў аварыю разам з калегамі. Рэжысёр Владзімир Михайлоўскі і гукарэжысёр Максім Гаўрыленка загінулі на месцы. Дакументальныя фільмы Любоў Зямцова пачала здымаць у 17 гадоў. Адукацыю атрымала ў Беларускай акадэміі мастацтваў, пазней у школе Анджэя Вайды ў Варшаве. Зняла некалькі карцінаў, сярод якіх «Дзень перамогі» і «Месца кахання». Фільмы Зямцовы удзельнічалі ў кінафестывалях «Астра Філм Фестываль», «Watch Dogs Беларусь» ды іншых. Апошнім часам рэжысёрка працавала над дакументальным праектам «Невядомая Беларусь» для тэлеканалу «Настоящее время». Чарговую серыяй мусіў стаць фільм пра гомельскіх валанцёраў, якія дапамагаюць медыкам змагацца з каранавірусам. Чарговым неспакойным пунктам на мапе Беларусі загарэўся Солигорск. Хоць афіцыйна вядома пра невялікую колькасць захворванняў на COVID-19, мясцовыя жыхары кажуць пра скачок ліку пацыентаў з пнеўманіяй, ды нястачу пры гэтым сродкаў аховы для медыкаў. Белсат выправіўся ў Солигорск, каб спраўдзіць сітуацыю. Падрабязнасці распавядзе Алена Дубовік. Афіцыйнай інфармацыі пра колькасць захварэлых і памерлых у Слуцку няма. Усе звесткі збіраюць па крупінках мясцовыя журналісты. Уладзіслаў вядзе папулярны ў Слуцку інтэрнэт-паблік. Інфармацыю, якой ён валодае, пацвердзілі некалькі крыніцаў, у тым ліку медработнікі. Пару дней назад мне написали, что у нас 81 случай. Это именно подтвержденных ковидов или ковидов, по-разному говорят. На сегодняшний день, да, по моей информации, даже на позавчерашний было уже 6 умерших. Мы знайшлі родзішаў 4 памерлых. Усе яны адмовіліся размаўляць. Адна з памерлых – прыхаджанка мясцовай царквы выратавання, у якой захварэлі некалькі чалавек. Гэтую інфармацыю нам пацвердзіў старэйшы пастар. То у нас за все это время у 9 человек тест на коронавирус дал положительный результат. Тыдзень таму прадпрымальнікі падаравалі слуцкай больніцы апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх коштам 40 710 рублёў. Займаецца валанцёрскую дапамогаю і Уладзіслаў Ярота. За месяц мы передали где-то 3500 разных масок, около 300 халатов и костюмов, маски, соответственно, респираторы 3-го класса защиты и 2-го класса защиты. У першую чаргу сродкі аховы паступаюць у гэтак званыя брудныя аддзяленні. А вось аддзяленні з пацыентамі, якія толькі чакаюць вынікаў тэстаў на коронавірус, застаюцца пад пагрозаю. Медработніца такога аддзялення на умовах ананімнасці падзялілася інфармацыяй. Все по минимуму. Респираторов хватает только на врачей, на медсестер. Можно сказать, что их и нету. Неправильно, я считаю, построена также система наша приема больных. У прыёме хворых бярэ ўдзел увесь медперсанал, бо работнікаў не стае. Для працы з хворымі на COVID-19 перапрафілявалі фізіятэрапеўтычнае аддзяленне. У аддзяленні, дзе працуе медработніца, ужо ляжалі пацыенты, у якіх пацвердзілася коронавірусная інфекцыя. Мы считаемся все контактными, но это как бы нигде не афишируется. Все как бы это так. Мы нас на список взяли и все. На першы погляд Слуцк выглядае спакойным. Да прыёмнага аддзялення машыны хуткай пад'язджаюць рэдка, але паводле інфармацыі нашых крыніцаў некалькі аддзяленняў перапоўненыя пацыентамі з пнеўманіяй, хоць у мясцовай больніцы шпіталізаваць іх пачалі толькі 2 тыдні таму. Да гэтага везлі ў Солигорск.
Апошняя статыстыка адносна Салігорску за красавік. Захварэлых на ўвесь 100-тысячны горад толькі 9, смерцяў 4. Мясцовы жыхар Ягор у рэальнасць такіх лічбаў не верыць, бо на ўласныя вочы бачыў, як ставіць дыягназ. Яго сяброўка перахварэла на коронавірусную інфекцыю. Первый мазок был отрицательный. Взяли второй мазок и, не дожидаясь результата, ее выписали. Буквально через пару дней пришел результат, что у нее положительный. Она уже сходила на работу, она уже много где побывала, много с кем контактировала. Ні ў Слуцку, ні ў Салігорску атрымаць афіцыйны каментар ад адміністрацыі больніцаў не ўдалося. Все разъяснения в Минздрав. Звоните, уточняйте официальную информацию, даст Минздрав. Паводле інфармацыі Міністэрства аховы здароўя, за апошнія сотні ў Беларусі дыягнаставалі COVID-19 яшчэ ў 932 асобаў. Звесткі пра захварэлых у рэгіёнах перасталі публікаваць яшчэ 13 красавіка. Алена Дубовік, Белсат. Сусветныя намаганні спыніць распаўсюд COVID-19 працягваюцца. Яшчэ адзін крок, каб паскорыць распрацоўванне вакцыны, зрабіў еўразвяз. Выдаткуе мільярд еўраў на даследаванне каранавіруснай інфекцыі. На гэтым этапе маюцца 3 асноўныя кірункі для дадатковага фінансавання: дыягностыка, лікаванне і прафілактыка захворвання. Падрабязнасці ў матэрыяле Кірыла Смеглікава. У Капенгагенскім універсітэце навукоўцы ствараюць вакцыну ад каронавіруса, абапіраючыся на гэтак званую тэхналогію рэкамбінацыі ДНК. Гены каронавіруса клануюць, каб вылучыць яго бялкі, ды зразумець, якім чынам яны ўзаемадзеюць з клеткамі чалавека. Ідэя ў тым, каб навучыцца генераваць антыцелы, якія будуць супрацьстаяць пранікненню віруса ў клеткі чалавека. Цяпер мы тэстуем вакцыну на мышах. Пасля сыворотку скіруюць у Нідерланды для падрабязнага вывучэння антыцелаў. Гэта толькі адна са шматлікіх еўрапейскіх праграмаў з прыцэлам на распрацоўванне вакцыны і пошук лекаў ад каронавіруса. Падчас апошняй канферэнцыі спонсараў Еўракамісія абвесціла, што выдаткуе на барацьбу з COVID-19 1 мільярд еўра. 450 мільёнаў пойдзе на розныя працы ў сферы тэставання і прафілактыкі. 400 мільёнаў выдаткуюць на даследаванне і яшчэ 150 аддадуць на інавацыі ў барацьбе з ковідам. Мы вядзем і рыхтуем да запуску 48 праектаў, скіраваных на аптымізацыю тэставання, прафілактыку і лікавання каронавіруса. Яны патрабуюць памерізацыі высілкаў 159 камандаў спецыялістаў. Таксама фінансуем клінічнае даследаванне новых спосабаў лікавання. Апрача таго, маем партнёраў з фармакалагічнай прамысловасці ды платформу European Open Science Cloud, праз якую абменьваемся напрацоўваннямі і вынікамі. А ў Ротэрдаме навукоўцы шукаюць падыход да віруса з іншага боку. Яны вывучаюць ролю антыцелаў у прафілактыцы і лікаванні ковіду. Па-першае, можам выкарыстоўваць антыцелы для дыягностыкі. Па-другое, для прафілактыкі. Перадаванне антыцелаў людзям зберажэ іх ад інфікавання. Па-трэцяе, антыцелы змогуць дапамагчы ў тэрапіі для лікавання пацыентаў з ужо пацверджаным вірусам. Усе гэтыя высілкі ў выніку маюць прывесці да стварэння эфектыўных інструментаў для барацьбы з каронавірусам. Аднак пакуль дакладных тэрмінаў навукоўцы не называюць. У сярэднім ад распрацоўвання да выкарыстання вакцыны праходзіць ад 1 да 1,5 года. Кірыл Смеглікаў, Белсат. І вяртаемся да галоўных навінаў Беларусі. Вылучэнцы на прэзідэнцкіх выбарах пачалі збіраць подпісы. Каб сабраць 100 тысячаў, ёсць 2 тыдні. Ці рэалістычнае гэтае заданне ў часе пандэміі каранавіруса? Як плануюць працаваць ініцыятыўныя групы, распавядзе Галіна Бакунчык. Толькі 2 з амаль 2000 месцаў зоймуць прадстаўнікі апазіцыйных палітычных партый у складзе тэрытарыяльных выбарчых камісій. З такім вынікам завершыўся чарговы этап прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Прадстаўнікі праўладных партыяў ды арганізацыяў сфармавалі асноўны склад тэрытарыяльных выбарчых камісіяў. Амаль поўным спісам у іх былі ўлучаныя прадстаўнікі прафесійных саюзаў 324 чалавекі. Беларуская рэспубліканская саюзу моладзі 148, Белай Русі 147, Беларуская саюзу жанчын 130, Беларускае грамадскае аб'яднанне ветэранаў 122, Камуністычнай партыі Беларусі 92, Беларускай партыі працы і справядлівасці 45, яшчэ 641 чалавек у складзе камісіяў, вылучаныя шляхам падачы заяў грамадзян. Гэта традыцыйны такі таксама спосаб вылучэння праўладных людзей у камісіі, прычым часам ад года ў год просто мяняецца спосаб вылучэння, то есть в адных выбарах чалавек вылучаўся там ад, скажем, ад некай грамадскага аб'яднання, а на гэтых выбарах ён уже ад грамадзянаў вылучаецца. Адмыслоўцы канстатуюць, у параўнанні з мінулую прэзідэнцкую кампаніяй 2015 года апазіцыйныя партыі сталі яшчэ менш актыўнымі. Так найбольшую колькасць сваіх прадстаўнікоў у тэрытарыяльнай камісіі вылучыла Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» – 16 асобаў. Улучаны склад камісіяў – 1.
Партыя Беларускага народнага фронту вылучыла 6, зарэгістраваны таксама 1. Аб'яднаная грамадзянская партыя вылучыла 3, не зарэгістраваны ніводны. Улада спрабуе не дапусціць сябраў нашых арганізацый, дэмакратычных арганізацый у склад камісій рознага ўзроўня, таму што яны разумеюць, што калі там, напрыклад, будзе іх значная колькасць прадстаўнікоў, то не атрымаецца рабіць фальсіфікацыі ў тых маштабах. Тэрытарыяльныя выбарчыя камісіі важны складнік выбарчага працэсу з выключнымі правамі іх сяброў у назіранні і кантролі, у тым ліку за падлікам галасоў. Аднак сёлета гэтыя правы абмежаваныя, сведчаць прадстаўнікі кампаніі назірання за выбарамі. У гэтым годзе Цэнтральная выбарчая камісія у метадычке напісала, што сябры камісій тэрытарыяльных гэтага рабіць не могуць без рашэння старшыні тэрытарыяльнай камісіі. Таму на сённяшні момант, калі прытрымлівацца супрацьзаконных дзеянняў Цэнтральнай выбарчай камісіі, то сябры камісіі тэрытарыяльных, яны па сутнасці бяспраўныя, яны ні на што не могуць паўплываць. Учора распачаўся збор подпісаў за прэтэндэнтаў на ўдзел у прэзідэнцкай выбарчай гонцы. Усяго зарэгістраваныя 15 ініцыятыўных групаў. До 5 ліпеня яны маюць сабраць па 100 000 подпісаў. Галіна Бакунчык, Белсат. Уладзімір Зеленскі падзякаваў свайму фінскаму калегу Саулі Нііністэ за бяспеку для ўкраінскіх сезонных працаўнікоў падчас пандэміі каранавіруса, якія ўсё ж здолеюць працаваць у Фінляндыі. Гэтак скончыўся скандал з нефармальнаю забаронаю на выезд працоўных мігрантаў на захад з боку прэзідэнта і ўраду Украіны. Аднак паехаць зарабіць у развяз украінцам цяжэй, чым беларусам. Чаму, распавядзе Ярослаў Сцешык. Украина поступово открывает 66 пунктов пропуску с краинами Евразвязу и Молдовою, где были уведены обмежевания за коронавируса. А объединенная Европа наракае на недохоп сезонных работников. Ці варта чакать хвали заробітчан у Европе. У Львове ехать у тую ж Польшу готовые не все. У Польши, ды ва ўсёй Еўропе бракуе работнікаў, а нашы людзі працавітыя і не разбэшчаныя высокімі заробкамі. Зараз яны не маюць працаваць. Цяпер у іх няма каму працаваць. Нашы людзі за мяжою патрэбныя. Думаю, вырасце заработная плата. Будзе праца і заробак, будзе добрая сітуацыя, будзем заставацца працаваць тут. Шмат хто з наших паўднёвых суседзяў не хоча па прыездзе сесці на 2-тыднёвы карантин у чужой краіне. Міністр сельскай гаспадаркі Польшчы ўжо дазволіў сезонным працаўнікам з усходу адбываць карантин па месцы працы пры аграрных гаспадарках. Але асноўнаю праблемай для украінцаў стала ўведзеная ўрадам забарона пастаянных міжнародных маршрутаў, што цягнікамі, што аўтобусамі, падкрэслівае Васіль Воскобойник. Мы ожидаем, что после окончания карантина количество людей, которые потеряют работу, либо потеряют свой постоянный источник дохода, либо будут получать намного меньше заработную плату, количество таких людей очень серьезно возрастет. И, естественно, это будет приводить к тому, что украинцы будут искать возможность ехать в ту либо иную страну Европы для того, чтобы зарабатывать деньги. Украинцы там не только зарабляют, але и высылают гроши на родиму. Як подлічила Министерство финансов, амаль 13 миллиардов долларов пришло от працоўных мигрантов за минулый год. У той же Польши не только дозволили уезд замежникам с працоўнай визой, але и протягнули дозвол на працу и виды на жыхарства тым, кто застаўся на час пандемии. А белорусам прасцей, чым украінцам. Сёння аднаўляюцца аўтобусныя маршруты з Берасця у польскі Гданьск, Варшаву и Белую Подляскую. Пошла на пенсию. Денег у нас, как всегда, знаете, не хватает то детям, то. Поехала туда, там остановилась, смотрела бабку, там живу уже 23-й год. У нас тут нет работы, поэтому для меня это важно. Перадусім міжнародныя маршруты сфармавалі польскія фірмы. Рэйсы ва Украіну, Расею, краіны Балтыі ды заходняй Еўропы застаюцца адмененымі. Ярослаў Сцешык, Белсат. Атрымаў штраф і арышт, трапіў у рэанімацыю, адбыў пакаранне, але падаў скаргу на рашэнне суддзі. Аднак Віцебскі абласны суд апеляцыі журналіста з метра Лупача, што супрацоўнічае з Белсатам, не задаволіў. Гэтаксама ў Віцебску штраф на 540 рублёў прызначылі прыхільніку блогера Сергея Тихановскага Алексею Саламенко. Мужчыну прызналі вінаватым ва ўдзеле ў несанкцыянаванай масавай акцыі «Кармленне голубоў», што прайшло ў горадзе на пачатку траўня. В преддверии выборы, и я думаю, что власть просто боится обычных людей простых.
Да. И она трясется от каждого слова. И если я знаю, что я ничего такого не совершал, абсолютно. Ничего не совершал. Если я где-то выразил свое мнение, ну так я имею право по Конституции. І собираться имею право по Конституции. Працэс пачаўся як адкрыты, але праз 5 хвілін суддзі Цыганковай не спадабалася атмасфера, і яна запатрабавала ад прысутных пакінуць залу. Выйдите из зала, поскольку нарушаете порядок рассмотрения. Слухачы не падпарадкаваліся. Цыганкова абвесціла перапынак і выклікала ахову. Грамадзяне ж выклікалі міліцыю і склалі заяву аб незаконных дзеяннях суддзі. Паседжанне аднавілася толькі праз 1,5 гадзіны за закрытымі дзвярымі і без удзелу самога абвінавачанага. Штонядзельныя кармленні галубоў распачаліся 2 гады таму ў берасці як пратэст супраць будоўлі акумулятарнага заводу. Гэтай вясной да акцыі грамадскай салідарнасці далучыліся іншыя гарады Беларусі. У Віцебскім абласным судзе паседжанне доўжылася 3 хвіліны. Наш калега Зміцер Лупач спрабаваў абскардзіць рашэнне аб ягоным арышце і пакаранні штрафам. Суддзя Іванова скаргу не задаволіла. На працэсе журналіст не прысутнічаў, паколькі знаходзіўся ў ізалятары. У Беларусі рыхтуюць новы кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях. Цяпер яго абмяркоўваюць на нацыянальным прававым партале. Сярод іншага плануюць змяніць сістэму пакаранняў за парушэнні правілаў дарожнага руху. Кіроўцам-парушальнікам будуць налічваць штрафныя балы. І калі за год іх назбіраецца 10, аўтамабіліста пазбавяць правоў на паўгода. Больш распавядзе Дзеніс Ганчаренко. Ідэя з бальнай сістэмай для парушальнікаў правілаў дарожнага руху не новая. Упершыню яе прапаноўвалі яшчэ ў 2008 годзе. Аднак тады да ўвасаблення ў жыццё справа так і не дайшла. І вось чарговая спроба ажыццявіць задуманае. Летась ДАІ разглядала схему з 15 штрафнымі баламі, пасля набору якіх кіроўцу пазбаўлялі правоў на паўгода. Цяпер гаворка пра 10 пунктаў. За дробныя парушэнні кшталту непрышпіленага рэменя бяспекі прапануюць налічваць 1 пункт. За больш значныя правіны, напрыклад, істотнае перавышэнне хуткасці 2 балы. Нарэшце за найгрубейшыя парушэнні, як кіраванне аўтамабілем у стане алкагольнага ап'янення, 3 балы. Пры гэтым штрафны пункт, безумоўна, не будзе пакараннем сам па сабе. Грашовыя санкцыі за кожны асобны праступак застануцца. Очередной опыт над водителями. И пока мы его на практике не применим, мы не поймем, нужно ли было вводить или не нужно. В течение, наверное, года-два, если где-то пройдет, будет заметно, работает это, не работает. Анатоль Шаўчэнка адзначае, далёка не заўсёды аварыйныя сітуацыі на дарогах ствараюць кіроўцы. Часта яны здараюцца і з віны пешаходаў, але да іх нашыя ПДР ставяцца досыць лаяльна. К сожалению, хватает и пьяных среди пешеходов, и которые не соблюдают ПДД, выбегают в неположенном месте и создают аварийные ситуации. И иногда они сами целы остаются, а водитель, пытаясь уйти от столкновения, от аварии, приходится как-то выкручиваться так, и погибает даже водитель. Значная колькасць каментатараў на форумах беларускіх парталаў ставіцца да бальнай сістэмы скептычна. Некаторыя лічаць яе недапрацаваную, хтосьці не бачыць у ёй сэнсу наогул. А мы выйшлі на вуліцы Менску, каб пацікавіцца меркаваннем сталічных кіроўцаў. Люди будут знать, что чем больше ты набрал баллов, ты можешь потерять права на какое-то время. Потому что сейчас, если есть деньги, ты можешь ездить как хочешь. Быть водителем – это очень ответственно. Поэтому размышлять про это, в баллы он наберет или не баллы, недопустимо. Пьянство в любом его проявлении за рулем. Люди не боятся ничего. На полгода, на сколько, все равно. Поэтому это не спасет. Сделать бы так, чтобы, например, за не пристегнутый ремень, не целый балл 2 балла, а просто 0,5 баллов, потому что человек, может, просто не пристегнулся за последние 2 минуты, когда он начал просто движение, либо только выехал. То есть какие-то такие моменты тоже учесть, минимальные. Меня ни разу не штрафовали за дробное правопорушение. За ремень пришпилений ніколи. Я не ведаю, я навал наших інспекторів бачу вельмі редко. Абмеркаванне новай рэдакцыі КААП працягнецца да 27 траўня. Дзеніс Ганчаренко, Белсат.